У живому ефірі головне інформаційне видання на телеканалі Білсат. З вами Ольга Старостіна. Розпочинаємо об'єктив. Жихару Беларуси поменяло. Если уезжать, то только в другую страну. Перші виніки перепису насельніцтва. Республики Беларусь. Скасовать посаду президента. Без которой вполне можно успешно жить. Оппозиция представила проект реформы Конституции. Украинцы не пускают прибылых с Китаю, у тым ліку беларусаў. Санаторый реально месяца ў цэнтры населенага пункту. Ён не абгароджаны і не прыстасаваны. Жыхароў беларускай сталіцы паболела у той час, як насельніцтва краіны скарацілася. Нацыянальны статыстычны камітэт прэзентаваў першыя вынікі перапісу насельніцтва, які правялі летась. Каго ў краіне больш, мужчынаў ці жанчын? І што адбываецца з насельніцтвам вёсак? Падрабязнасці даведаемся ў Юліі Лабанавай. Менш за 9,5 мільёнаў столькі жыхароў Беларусі налічылі ў перапісе насельніцтва 2019. У параўнанні з пікам, зафіксаваным 30 гадоў таму, мы страцілі каля 740 тысячаў чалавек. Гэта як страціць Гомель, найбуйнейшы абласны рэгіянальны цэнтр і яшчэ некалькі дзясяткаў мястэчак. Главные факторы – это то, что у нас рождаемость не очень высокая. Чтобы население было стабильным, необходима рождаемость на уровне 2,1 ребенка в среднем на женщину. Нараджальнасць змяншаецца, насельніцтва старэе. Аднак гэткая дэмаграфічная статыстыка не ўлічвае асобаў, якія з'язджаюць з краіны. А таму вынікі перапісу разышліся з гадавымі падлікамі Белстату амаль на цэлыя калінкавічы. 41 тысяча человек – это у нас разница в целом по республике. Это касается внешней миграции. Что касается регионов, я еще раз повторюсь. По регионам это внутриреспубликанская миграция. Основная процедура, которая произошла, основное снижение. То есть вот там, да, там движение значительное. Гэта колькасць жыхароў у 5 рэгіёнах зменшылася на карысць Менску, які канчаткова афіцыйна стаўся горадам двухмільённікам. Прырост таксама выявілі ў паселішчах блізу буйных гарадоў, аднак па-ранейшаму гараджанаў у параўнанні з вяскоўцамі істотна болей. Чаму ж? Молодежи нужна работа, поэтому, наверное, не больше чаще едут на Гомель. Все сделано в городе для того, чтобы жить, но работ нет. Ветки, что нет предприятий никаких. Все закрыто. Если бы что-нибудь было для трудоустройства, я думаю, и больше бы населения было. Гэткае жаданне тлумачыцца не толькі меншым беспрацоўем у вялікіх гарадах, але і большымі заробкамі. 30% разрыв. И он никогда не будет уменьшаться. В этом есть общая мировая тенденция. Поэтому стремятся жить в центре. Русские едут в Москву, американцы едут в Нью-Йорк, хотя это не столица, а белорусы едут в Минск. Якое месца найлепей падышло б для пераезду, мы пацікавіліся таксама ў жыхароў Пінску. Я не хочу оставаться в Пинске, это не самый лучший город. А так собираюсь уехать в Италию, у меня там родственники, там легче жить, зарплата получше. Ну и хочу уехать в Минск и там дальше работать. Вот я на IT-специальности, и хочется попасть в Минск в IT-компанию. Мне здесь намного больше нравится, чем в столице. Здесь как-то люди более дружелюбные. Но если уезжать, то только в другую страну и больше никуда. Адзін з самых невялікіх зафіксаваных перапісам разрываў – гендерны. Найбольшасць жыхароў нашай краіны складаюць жанчыны. Між тым, гэта далёка не ўсе вынікі апытання. Падрабязную інфармацыю пра апошні перапіс насельніцтва Нацыянальны статыстычны камітэт абяцае агучыць увосень. Юлія Лабанова, Белсат. Беларусь замовіла чарговыя 2 танкеры нафты, якая трапіць у нашу краіну праз літоўскі порт Клайпеда. Нафта расійская, але набылі яе ў трэйдераў і без звычайнай для расійскіх кампаній прэміі. Кошт гэтай партыі чорнага золата ў Белнафтахімі не называюць, спасылаючыся на камерцыйную таямніцу. Гаворка пра 2 танкеры з грузам 85 тысяч тоннаў нафты кожны. Літоўскі порт Клайпеда чакае іх прыбыцця 3, 4 і 13
15 сакавіка. А ўжо адтуль у Беларусь будуць перавозіць 100-150 вагонаў чорнага золата на судні. Напрыканцы студзеня ў Клайпеду паступіла першая партыя нарвежскай нафты – 80 тысячаў тонн. Яна была прызначана для перапрацоўвання на нафтане. Беларускі бок меўся прааналізаваць працу з ёю ды высветліць, ці ёсць магчымасць сталага перапрацоўвання нарвежскага гатунку нафты. Пытанне рэгулярных паставак вуглевадародаў з Расіі застаецца нявырашаным ад пачатку года. У параўнанні з ільготнай расійскай сыравінай Мінск заплаціў за транспартаванне і розніцу ў кошце каля $100 больш за кожную тонну. Беларусь без прэзідэнта. Эксперты з сацыял-дэмакратычнай партыі прэзентавалі свой праект Канстытуцыі Беларусі. Цяперашні асноўны закон краіны, на іхную думку, далёкі ад дэмакратыі. Што яшчэ прапаноўваецца змяніць у Канстытуцыі? І ці прыслухаюцца да прапановаў улады? Высвятляў Александр Папко. Вяртанне бел-чырвона-белага сцяга, змешаная выбарчая сістэма, новы тэрытарыяльны падзел, скасаванне смяротнай кары. Праект рэформы Канстытуцыі прадставілі старшыня Вярхоўнага Савету 12-го склікання Мечыслаў Грыб і юрыст Михаил Пастухоў. Галоўная ж прапанова экспертаў – скасаваць пасаду прэзідэнта. Как излишнюю, обременительную для Беларуси, не оправдавшую себя и без которой вполне можно успешно жить. Без прэзідэнта наша краіна жыла ў першыя гады незалежнасці. Тады дзяржаву ачольваў старшыня Вярхоўнага Савету. Прэзідэнцкую пасаду ўвяла Канстытуцыя, якую Вярхоўны Савет ухваліў у 1994 годзе. Добросумленно выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі. Служыць народу і выконваць асноўны закон на новай Канстытуцыі прысягнуў Александр Лукашенко. Папраўкі 96 года зрабілі дэклараваны ў Канстытуцыі падзел уладаў фікцыяй. Прэзідэнт узвышаецца над заканадаўчай уладай, таму што выдае указы вышэйшыя за закон. Прэзідэнт кантралюе судовую ўладу, таму што асабіста прызначае суддзяў. Нарэшце, прэзідэнт кантралюе нават мясцовае самакіраванне, асабіста прызначаючы кожнага галаву раёнаў. Каб вярнуць дэмакратыю і вяршэнства закону, трэба вярнуцца да Канстытуцыі 94 года, лічаць эксперты беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі. Праўда, у Канстытуцыю належыць унесці папраўкі ад выбарнасці так званых мэраў да пераходу да парламенцкай рэспублікі. Не всем, может быть, нравится эта идея без президента. Поэтому, как вариант, если посчитает общество все-таки сохранить эту должность, то тогда можно оставить вариант не сильного, но мягкого президента с ограниченными полномочиями. Прыклад такога прэзідэнта – галава Нямецчыны. Ён прэзентуе краіну за мяжой, прапаноўвае кандыдатаў на канцлера і зацвярджае суддзяў. Аднак усе ягоныя дзеянні вымагаюць згоды канцлера або парламенту. Хто павінен быць у краіне галоўны – парламент або прэзідэнт? Паслухаем жыхароў Менску. Парламент, там больше людей, может быть, больше идей каких-то. Лучше, когда правит народ, прислушиваются больше всего к народу. А это, наверное, к парламенту ближе. Должен быть ответственный. В парламенте много людей, а у семей нянек дитя всегда без глазу. Президент. Чему? Не знаю. Люблю Лукашенко. Змяніць асноўны закон ужо некалькі гадоў абяцае нават сам афіцыйны лідар. Я не буду вдаваться в подробности, но элементы новой Конституции с точки зрения Конституционного суда мне представлены. Вось толькі падрабязнасцяў гэтых кіраўнік краіны не раскрывае. Што ён плануе? Праз 5-7, ці, як ён думае, можа быць, пра іншы тэрмін гадоў, перадаць уладу свайму пераемніку і каб у гэтага новага пераемніка не было столькі шмат лады, колькі было у Александра Лукашэнкі. Калі Лукашенко рыхтуе змены ў Канстытуцыю для ўласнага пераемніка, то прадстаўнікі СДПБ для адзінага кандыдата ад апазіцыі. Свайго ўдзельніка прэзідэнцкай кампаніі дэмакраты маюць абраць праз 2 тыдні. Александр Папко, Белсад. А мы працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Уже другі і ўдвая большы штраф – 810 рублёў за вокліч «Жыве Беларусь» далі актывісту Станіславу Паўленковічу, удзельніку пратэста супраць інтэграцыі з Расіяй. Рашэнне прыняла суддзя Ленінскага раёна суда Магілёва Вікторыя Палякова. Суд, які адбываецца, гэта проста спроба запалохаць людзей, каб спагнаць з іх як мага больш грошаў, каб яны потым больш не выходзілі, у них не было ніякага жадання удзельнічаць у гэтых мерапрыемствах. Судья выслушала его 40-минутный доклад о приоритете международного права над внутренним законодательством.
своими вопросами проявила свое непонимание прав человека, ну и вынесла 30 базовых. Штрафы для шараговых удзельнікаў, сотні для больш актыўных. Гэтак лідару руху салідарнасці разам Вячаславу Сіўчыку да ранейшых 30 сотняў яшчэ 15 дадала суддзя Дзядкова. Палітыка судзілі ў судзе партызанскага раёну Менску. Таксама за ўдзел у антыінтэграцыйных пратэстах. Таксама сёння ў Наваполацку суддзя Балаболава штрафавала актывіста народнай грамады Яўгена Вельскага на 270 рублёў. 6 гадоў мінула пасля крывавай развязкі рэвалюцыі годнасці ў Кіеве, калі на Майдане загінула больш за 100 пратэстоўцаў. Сёння Украіна адзначае Дзень герояў Нябеснай сотні. Пра памяць і пашану Аделю Дубавец. Ми зібралися, щоб пом'янути наших героїв Небесної сотні, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. Слава Україні! З самай раніцы на вуліцы Інстытуцкай у Кіеве людна. Тут збіраюцца ўдзельнікі рэвалюцыі годнасці і сваякі загінулых. Кветкі ды знічы прынеслі былы і цяперашні прэзідэнты Украіны. Зрэшты, гэтая частка вуліцы ўжо і называецца інакш – алея герояў Нябеснай сотні. На першы план выходзяць мноства іншых пытанняў. На жаль, жыццё не стаіць на месцы. У нас пастаянныя страты ў вайне з Расіяй на ўсходзе Украіны, іншыя сумныя падзеі ў жыцці краіны. Але я бачу, што ёсць людзі, якія памятаюць і будуць памятаць заўсёды. Забыцца пра расстрэлы на Майдане не даюць і пытанні, што дагэтуль застаюцца без адказу. Хто арганізаваў масавыя забойствы дэманстрантаў і ці панясуць забойцы пакарання? Цяпер у суд накіравана 86 абвінаваўчых актаў, якія датычаць 174 чалавек. За 6 гадоў суды ўхвалілі толькі 19 абвінаваўчых прысудаў і прызналі вінаватымі 20 асобаў. Няшмат, прызнаюць у офісе генеральнага пракурора. Пацярпелыя выказваюцца яшчэ больш красамоўна. Справедливості ніколи не почую. Я справедливості ніколи не почую, ніколи. Кажуть, гэта гумовая куля, але гумка такого не зрабіла б, там прыстойна дала ў галаву, а слых яд гранаты страціў. Сёння большасць справаў Майдану разам са следчымі з генеральнай пракуратуры пераносяць у адмыслова створаны аддзел у Дзяржаўным бюро расследаванняў. Новае кіраўніцтва Бурак, Венедыктава асабіста паабяцалі прэзідэнту падключыць усе сілы, каб грамадства пачула адказы на ўсе пытанні ў справе Майдану. Таму для нас гэта прыярытэт. Мы працуем кругласуткава. Кіраўніцтва вывучае звесткі крымінальнай вытворчасці, падключаюцца найлепшыя, наймацнейшыя следчыя. Мы будуем новую тактыку і метадалогію дасудовага расследавання. У новую тактыку, як паабяцалі ў Дзяржаўным бюро расследаванняў, увойдзе і камунікацыя з пацярпелымі, якія змогуць звяртацца непасрэдна да следчых, што вядуць іхныя справы. На першы покліч нашай грамадскай арганізацыі прыходзяць і працаўнікі бюро расследаванняў і офісу генеральнага пракурора. Не хаваюцца там за клеткай у сваіх кабінетах, прыходзяць, вядуць дыялог. Гэта ўжо вялікі зрух і палітычная воля. Пры гэтым, як сцвярджаюць і следчыя, і пацярпелыя, часу на раскрыццё праўды застаецца ўсё менш. Бо з гадамі знікаюць доказы, разбягаюцца падазраваныя. Гэтак і не дачакаўшыся праўды адыходзяць і шмат якія ўдзельнікі крывавых падзеяў. Аделя Дубавец, Ганна Лысун, Белсат. Загінулых ад каронавіруса 2118 асобаў. Захварылі ўжо амаль 75 тысячаў чалавек. Замежнікі, якія хочуць выехаць з Кітаю, мусяць адбыць каранцін па прыбыцці ў свае краіны. Але не ўсім мясцовым жыхарам падабаецца, калі лагер арганізоўваюць каля жытла. Украінцы запратэставалі супраць каранціну ў іхнай мясцовасці. Не пусцілі прыбылых з Кітая, у тым ліку беларусаў. У прычынах такога ўчынку разбіраліся мае калегі. Жыхары мястэчка Новыя Санжары ў Палтаўскай вобласці Украіны заблакавалі дарогу, якая вядзе да мясцовага медычнага цэнтру нацыянальнай гвардыі. Такім чынам, яны пратэстуюць супраць таго, што менавіта тут, прынамсі 2 тыдні, будуць заставацца на каранціне эвакуяваныя з Кітаю. Крытычнасць у тым, што санаторый рэальна месціцца ў цэнтры населенага пункту. Ён не абгароджаны і не прыстасаваны. Мы не проти цих хворих людей. Мы не супраць гэтых хворых людзей. Іх трэба пасяліць, але не ў цэнтры. Вы разумееце, тут столькі народу, навошта так рабіць?
Для захавання парадку ў мястэчка сцягнулі больш за 100 паліцыянтаў. Жыхары баяцца, што эвакуяваныя з кітайскага Уханю прывязуць у мястэчка каронавірус, хоць улады сцвярджаюць, што небяспекі няма. Мы эвакуюем толькі здаровых грамадзянаў. І сёння, паводле звестак Міністэрства замежных справаў, нікому з нашых грамадзянаў не патрэбная медычная дапамога. Ні ў кога з іх не было пагаршэння здароўя апошнім часам. Сярод тых, хто будзе заставацца на каранціне ў Новых Санжарах, 45 украінцаў і 27 грамадзянаў краінаў, што звярнуліся да нашай паўднёвай суседкі па дапамогу ў эвакуацыі. Ёсць сярод іх і нашы суграмадзяне. Іх прывезлі адмысловым рэйсам украінскай авіякампаніі «Скаяп» з цэнтру распаўсюду каранавірусу. Яшчэ 15 беларусаў эвакуявалі з Кітаю з дапамогай Казахстану і Расіі. У нашай краіне санітарна-каранцінны кантроль на каранавірус прайшлі ўжо 460 тысячаў чалавек. Больш за 1000 з іх тыя, хто цягам папярэдніх 2 тыдняў былі ў Кітаі. Паводле Міністэрства аховы здароўя каранавірусу ў Беларусі не выяўлена. Ірына Дарафійчук, Усевалад Шлыкаў, Белсат. Старажытныя японскія традыцыі захоўваюцца не толькі ў Японіі. На поўдні Бразіліі незвычайны самурай самааддана зберагае здабытак продкаў. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Эдсон Суэміцу ўсё жыццё пражыў у Бразіліі. Ды ўжо 4 дзесяцігоддзі зарабляе на жыццё незвычайным для паўднёваамерыканскай краіны спосабам. Ён робіць катаны, адметныя мячы, якія выкарыстоўвалі самураі ў старажытнай Японіі. Я нашчадак японца, які стварыў першую зброю Японіі ў 1543 годзе на поўдні краіны, на выспе Танагасіма. Яго звалі Яйта Кэмбэйо Кіёсада, і ён быў кавалём імператарскага дому. Як я быў маленькім, мая бабуля і дзядуля заўжды распавядалі мне пра катану і тое, што мы нашчадкі самураяў. Каб ушанаваць маіх продкаў, я пастанавіў пачаць каваць катаны. Спачатку гэта было вельмі складана, бо я не меў катаны для ўзору. За 40 гадоў Эдсон Суэміцу стварыў каля 1000 катанаў. Я раблю звычайна 3 катаны за месяц. Я шмат працую удзень, уначы, у выходныя, у святы. Сярод таямніцаў стварэння добрай катаны, на думку майстра, ёсць і нематэрыяльныя якасці, як вера ці японскае паходжанне. Кожная катана, кожны жывы меч зроблены ўручную унікальны. Калі вы замаўляеце катану, гэта для мяне не проста меч, гэта меч для вас. Катана – гэта працяг душы. Эдсон Суэміцу хацеў бы мець пераемніка і прызнае, калі ахвотных не знойдзецца, ягоная прафесія можа памерці разам з ім. Пакуль жа ягоныя катаны адпраўляюцца да замоўнікаў па цэлым свеце. Ірына Дарафійчук, Белсат. Зімы сёлета няма, але народныя традыцыі захоўваюцца на Піншчыне. Жыхары вёскі Кнубава адзначылі грамніцы. Калі пры святле вогнішча сустракаюцца непрымірымыя ворагі – зіма і вясна. У бой за іх выйшлі ваяры. Грукат абудзіў мядзведзя, якога залагодзілі мёдам. А калі зіма і лета памірыліся, надышоў час карагодаў і спеваў. Грамніцы старажытнае свята. І хацелася б, канешне, яго не тое, што адрадзіць, але паспытаць, як мы можам гэта зрабіць. Як мы сваёй каткай, сваім асяроддзем, гэта сябры і сяброў тут сабраліся. Як мы можам гэта зрабіць? Ці хопіць у нас запалу, хопіць у нас таленту. Матуля, бабуля не показалі таго, што было раней. А зараз я хачу, каб усе ведалі, усе зналі, што гэта можа быць. І гэта мае месца ў нашым жыцці. То, что мы сегодня вспоминаем, эти старые праздники, это фольклор, это интересно, это игра для взрослых. А
А зіма яшчэ пазмагаецца. У выходныя абяцаюць мокры снег з дажджом ды парывісты вецер. А якім будзе пятнічнае надвор'е, пабачым праз момант. А заўтра спадарства дзень роднай мовы. З гэтай нагоды размова дня, з якой даведаемся, у якім раёне краіны найбольш ворагаў беларушчыны. І ці сапраўды айчынныя чыноўнікі сталі больш спагадліва ставіцца да беларускай мовы. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Усяго вам самага добрага.